Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы, а таксама ўсе тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Дзякуй, што глядзіце дадзены канал. Напішы ў каментах, што ўжо глядзеў дадзены ролік, пастаў падабайку. А калі ты тут упершыню, падпішыся на канал. Сёння з вамі я хочу падзяліцца цікавай тэмай. Як будавалі на Палессі. Так бы мовіць, выгляд з вачэй. Але, паколькі будаваць мы нічога не збіраліся, а хутчэй наадварот, то пойдзем мы ў зваротным напрамку. Так сталася, што летась мы вырашылі разабраць нашу старую лазню. Будынку гэтаму шмат гадоў, але сваю асноўную функцыю ён не выконвае гадоў 20. Пасля яна выкарыстоўвалася для гадавання рознай жыўнасці, маленькіх качачак, цыпляняк ды іншага. А гадоў 5 яна проста стаіць і паступова разбураецца пад уплывам часу і навакольнага асяроддзя. Канешне, пытанне аб тым, што рабіць, турбавала нас доўгі час. Усё ж, будынак амаль што гістарычная каштоўнасць. На фоне гэтых каларытных сцен фатаграфаваліся такія знакамітыя дзеячы сучаснай беларускай культуры, як Уладзімір Арлоў, Лявон Грышук, Мікола Ільючык, Аксана Спрынчан, Алесь Філіповіч, Андрэй Макарэвіч, Міхаіл Нарштейн, Вадзім Жылко. Тут яны, я мяркую, чэрпалі натхненне для сваіх новых твораў і радавалі і працягваюць радаваць нас сваёй творчасцю. Калі ты, малады глядач, не ведаеш, хто гэта, Google на дапамогу. Будзем даведвацца пра сучасную беларускую культуру. Але ж вяртаемся да рэчаіснасці. Будынак амаль асунуўся, а дрэва даўно спарахнела. Шкада, але такі матэрыял нават другасна выкарыстаць не атрымаецца. Па большай частцы. Што-нішто я ўсё ж прыдумаю, як выкарыстаць. А глядзім, што ў нас у сярэдзіне. Тут захоўваецца стары прэс для яблык, якім былі вычаўлены сотні літраў свежага соку. Таксама ляжаць мяхі з каляровым металам ды праводкай, а таксама пластмасавыя пляшкі. Усё гэта чакае часу на перапрацоўку. Калі жадаеце ролік пра сартыроўку смецця, дайце ведаць у каменты. У асноўным памяшканні старыя вокны з хаты. А яшчэ вы можаце назіраць вальеры для маленькіх птушанят. Звычайна, усё гэта патрэбна адсюль вынесці. З гэтага і пачнем. У цяньку лазні мы складвалі розны металалом. Вырашылі, што надышоў час яго здаць на перапрацоўку. Таму загружаем усё на прычэп матаблоку. Думаю, якую-небудзь капейчыну заробім. Чаго тут толькі няма, але мы ўсё ж патрыху прывучыліся да сартыроўкі смецця. Таму зараз хочам атрымаць, так бы мовіць, узнагароду за працу. А яшчэ аднімаем ад сцяны стырно ад ровара. Калісьці гэта быў сучасны мнагафункцыянальны трэнажор для цягліц верхняга плячавога поясу і прэса, а цяпер яшчэ паўкілі ў метал. Паколькі мы тут разглядваем пытанне будаўніцтва і ідзем у зваротным напрамку, то пачнем з даху. На дадзены момант ён прадстаўлены шыферам. Канешне ж, так было не заўсёды. Да гэтага часу гэта быў рубароід, а яшчэ да гэтага гонты. Драўляная чараца, калі можна так сказаць. А калі проста, тоненькія драўляныя дошчачкі, што клаліся радамі, вышэйшыя перакрывалі ніжнія, такім чынам стваралася гідраізаляцыя. Зверху кладуцца дошкі, што аб'ядноўваюць дзве паловы даху і закрываюць шчыліну паміж імі, канёк. З дапамогай лесвіцы лезем на дах. Цвікадзёрам выдзіраем цвікі з шыфера, лісты якога акуратна спускаем уніз. Штосьці з гэтага матэрыялу яшчэ можна будзе выкарыстаць. Але, на жаль, час бярэ сваё, і таму многія лісты і кавалкі з іх больш непрыдатныя да чагосьці.
яны крышацца ў руках, а таму на сметнік. Цэлыя ж лісты акуратна складваем адзін на адзін. Думаю, для праекта хаты яны будуць актуальныя. Як я ўжо распавядаў раней, печы і, відавочна, коміна тут больш няма, а таму патрэбна быць асцярожным, каб не ўваліцца ў дзірку ад яго. Але, калі шыфер зняты, то там ужо можна вельмі зручна стаяць і не баяцца, што можаш з'ехаць з даху. Калі перайшлі да самага ніжняга раду, справа паскорылася, таму што ніжнія цвікі можна даставаць непасрэдна з зямлі. З франтальнага боку лазні расце велізарны вінаград. Яго ягады маюць вельмі прыемны смак, а колькі плоду прыносіць гэтае дрэва і не пералічыць. Напрыканцы лета кожны год радуе нас смакам спелых ягад, а зімою водарам сакавітага і насычанага кампоту з слоікаў ці зваранага з разынак. Але для далейшай працы яго лісце ды галіны з ягадамі вельмі перашкаджаюць. Зрэзаць іх ці пашкодзіць у нас не было жадання. Таму акуратна адчапляем яго ад дошак, брат скідвае галіны з даху, я ж знізу падтрымліваю іх дошкай і апускаю долу. Палова працы зроблена. Пераходзім на іншы бок і працягваем па той жа тэхналогіі. Тут шыфер захаваўся трыху лепей, мабыць, з-за таго, што гэта заходні бок. Таму яшчэ больш акуратна дастаем цвікі, пад цвікадзёр падкладваю дошку, каб шыфер не ляснуў. Наступны слой – рубароід. Месцамі знімаецца лёгка і проста, і амаль цэлымі лістамі ляціць уніз. Дзесьці патрэбна прыкласці трыху сілы, каб ададраць яго ад дошак, а дзе-нідзе нават і сякеру. Весь гэты матэрыял паедзе на сметнік. Таму пасля кожнага этапу працы прыбіраем двор ад непатрэбных рэчаў, каб проста не перашкаджаць самім сабе падчас руху па двары. Засталося зняць толькі дошкі. Яны амаль усе спарахнелыя, таму лёгка разбіраюцца і ляцяць уніз. Для іх засталося толькі адно – быць выкарыстанымі ў якасці паліва доўгімі зімовымі вечарамі ў печы. Разбіраем і франтальны бок, і дзверы на гарышча. Усё на дровы. Тое ж самае чакае і кроквы. Суцэльнае парахно. Такое больш не выкарыстаць, так што ў печ. Адразу збіраем смецце з гарышча ў мяхі перад тым, як здымаць цеплаізаляцыю. А яна зроблена па наступнай тэхналогіі. Зверху і знізу слой воданепранікальнага матэрыяла. А гэта альбо мяхі з-пад бульбы, альбо кавалкі цырат розных памераў, укладзеныя з нахлёстам адна на адну, каб не было адтулінаў. А паміж імі сумесь з белага пясочку ды імха. Зверху ўсё гэта прыціскаецца дошкамі, што ствараюць падлогу на гарышчы. Спачатку адрываем іх, затым кавалкі цырат збіраем на смецце, а ўжо потым пясок рыдлёўкай скідваем уніз. Пясок выкарысталі, каб засыпаць яміны на двары ды пад плотам. Разбіраю адзінае ў дадзеным будынку акенца. Кусачкамі дастаю цвікі і вымаю шыбы. Шкло цэлае, будзе выкарыстана яшчэ. Цяпер у памяшканні поўная вентыляцыя. Унутры працаваць стане прасцей. Пераходзім туды. Выкідваю ў смецце старыя анучы ды іншыя рэчы, што калісьці выкарыстоўваліся пры гадаванні маленькіх птушанят. Уздоўж сцен былі прыбіты кавалкі шкла ці ДСП для дадатковай цеплаізаляцыі. Адрываю ўсё і выношу вонкі. Шкло да шкла, ДСП на дровы. З-за вільгаці гэты матэрыял больш не прыдатны. Сякерай разбіраю і вальеры, у якім вырасла не адно пакаленне розных птушак. Сцены тут белыя з-за вапны. Яна выкарыстоўвалася ў якасці дэзінфектанта, і кожны год дадзенае памяшканне прыбіралася і апрацоўвалася.
Трымалі тут і самых розных курэй, ад звычайных бройлераў да брамаў, кохінхінаў і нават байцоўскіх голашыйных. Жылі тут і качкі з гускамі, і нават такія экзатычныя і прыгожыя птушкі, як цэсаркі, фазаны і паўліны. Але гэта ўжо іншая гісторыя. Столя зроблена з звычайных дошак. І гэтыя, што былі над асноўным памяшканнем, пойдуць таксама на дровы. А вось з дадатковага памяшкання не. У мяне свае планы. Думаю, штосьці з іх зраблю. Тым больш, дошкі гэтыя самаробныя, і гэта выглядае вельмі аўтэнтычна і цікава. Пераходзім далей. Спачатку разбяром дадатковае памяшканне, потым асноўнае. Здымаем дзверы, зробленыя з простых дошак. Затым пераходзім непасрэдна да сцен. Тэхналогія тут з аднаго боку вельмі простая, а з другой складаная адначасова. Дадзены зруб збіраецца без адзінага цвіка. Бярэцца адно бервяно, прагон. У ім з двух бакоў робяцца адтуліны зверху і знізу, у якія кладзецца бервяно, што ляжыць перпендыкулярна яму. Тое мае такія ж адтуліны, у якія кладзецца наступнае з адпаведных бакоў. Такім чынам будынак расце адразу з усіх старон. У месцаў ля дзвярэй і вокан, дзе не патрэбны доўгія прагоны, выкарыстоўваюцца кароткія, што маюць лажбіны толькі з аднаго боку – каратышы. У шчыліны паміж бярвеннем пластамі укладваецца мох, каб забяспечыць цеплаізаляцыю. Разбіраем столю асноўнага памяшкання. Усе дошкі ў адну кучу. Парэжам іх на дровы, калі скончым асноўную працу. Разбіраем акно. Хацелася зрабіць кінематаграфічны кадр. Атрымалася не як планавалі, але таксама нядрэнна. Урэшце рэшт, гэта прывяло да патрэбнага рэзультата. Здымаем дзверы і пераходзім да сцен. Разбіраецца гэты будынак па той жа тэхналогіі, што і будаваўся. А менавіта амаль адначасова кожная з сцен. Паступова лазня становіцца ўсё ніжэй і ніжэй. Месцамі патрэбна прыкласці трыху грубай сілы, дзесьці патрэбна проста падважыць прагоны, а дзесьці дастаткова падняць бервяно рукамі, і яно лёгка зыходзіць з сцяны. На жаль, усё гэта прыдатна толькі на дровы. Час і вільгаць зрабілі сваю справу, таму на распілоўку. Калі вы сочыце за нашым кантэнтам, то ўжо ведаеце, што такое падваліны. Нагадаю, гэта калодкі альбо бярвенне, якое служыць фундаментам для будучага будынку. Такую тэхналогію вы бачылі ў відосе пра прадзедаву хату. Калі не, азнаёмцеся. Але дадзеная лазня была пабудавана некалькі пазней. Таму фундамент тут сумесь гліны і бетону. А вось дадатковае памяшканне з мэтай эканоміі якраз выкарыстоўвае тэхналогію, хоць і дабудавалася яно пазней. Таму тут як-нідзе лепей відаць уплыў навакольнага асяроддзя. Суцэльнае парахно ды гнілеча. Штосьці яшчэ пойдзе на дровы, а штосьці толькі на ўгнаенне. Патрэбна будзе толькі дастаць самаробныя цвікі. Бервяно пілім бензапілою, каб змагло ўлезці ў печ. Тоўстыя кавалкі разбіраю папалам сякерай. Кавалкі папяровага смецця адразу спальваю на месцы. Прыбіраем двор і ўсё. Праца скончылася. Так завяршылася гісторыя дадзенага будынку. Яна надыхнула мяне на невялікае разважанне. Канешне ж, гэта гісторыя, гэта памяць і нават нейкая частка культуры. Але частка, што проста займае месца, ніяк не выкарыстоўваецца і толькі гніе і развальваецца. Каб стварыць штосьці новае, патрэбна ачысціць пляцоўку, выкінуць смецце, пакінуць старое, сапсаванае і мінулае. Асабліва, калі з гэтага мінулага застаўся бадай што знешні выгляд. Будуць новыя праекты, будзе штосьці цікавае, карыснае, патрэбнае і прыгожае. Пад апошнім прагонам я знайшоў стары льняны рушнік.
Ён быў брудны, мяты, але цэлы. Ён не згінуў пад вільгаццю, не сапсаваўся з цягам часу, не парваўся, зачапіўшыся за цвікі. Яго не згрызлі пацукі. Мы яго аднавілі. Чырвоныя кветкі на белым рушніку. Прыгожа. Записываю гэта ўжо асобна пасля таго, як стварыў дадзены ролік. Справа ў тым, што над гэтым каналам я працаваў не адзін. Прыкладна год мне дапамагаў у стварэнні контента, быў маім сааўтарам у некаторых відэа і рэдактарам амаль у кожным роліку, паэт, пісьменнік, сучасны класік беларускай літаратуры Мікола Ільючык. Справа ў тым, што спадар Мікола пакінуў нас, пайшоў у вечнасць у лютым 25-го года. Ён заўсёды падтрымліваў мяне, маю творчасць. Калі ў мяне апускаліся рукі, напрыклад, з-за малых праглядаў ці адсутнасці цікавасці да беларускамоўнага контента, ён заўсёды падтрымліваў мяне, казаў, што нічога не бывае дарма, што гэта вельмі важная праца, што патрэбна рабіць тое, што ты лічыш правільным, нават калі не будзе нейкага значнага вялікага рэзультата. Перш за ўсё, чалавек павінен адказваць перад Господам і перад сваім сумленнем. Гэтаму ён заўсёды вучыў мяне. Гэта я стараюся праносіць праз кожны свой ролік і спадзяюся, так будзе і працягвацца. Наконт контента на дадзеным канале пакуль я не ведаю, што рабіць. У нас было шмат планаў. Планавалі зрабіць дакументальны фільм. Таксама думалася паразважаць наконт беларускай мовы ў сучасным свеце. Але я не ведаю, што будзе далей, таму што зараз такі час, што не вельмі ж думаецца пра такое. Ён дапамагаў мне таксама з ролікам па Варкрафту, але я вырашыў, што не вельмі дарэчна будзе выкладаць яго ў гэты час. А вось дадзены ролік гэта больш такі сур'ёзны праект, таму я вырашыў выкласці яго. Калі вы яшчэ не знаёмы з творчасцю Міколы Ільючыка, то вельмі раю вам выправіць гэта. Пачытайце яго вершы, пачытайце яго прозу. Вершы ёсць у адкрытым доступе ў інтэрнэце. Наконт прозы кнігі ёсць у бібліятэках. Магчыма, калісьці мы зможам запісаць аўдыёкнігу. Яго творы таксама ёсць у шматлікіх беларускамоўных выданнях, газетах, таксама ў калектыўным зборніку «Жырандоля». Дзякую усім, хто падтрымліваў гэты канал усе гэтыя амаль 3 гады, што пераглядвалі і працягваеце пераглядваць. Будзем бачыць, што будзе далей. Магчыма, я калісьці і вярнуся, але пакуль я нават не ведаю, што рабіць. Магчыма, выкладу тое, што ўжо зроблена, магчыма, з'явіцца штосьці новае. Проста пачытайце прозу і паэзію Міколы Ільючыка. Гэта вам парада, магчыма, самая каштоўная за ўвесь час існавання гэтага каналу. Дзякуй вам за ўсё. Вечная памяць табе, Мікалай Антонавіч.